Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Великодний час у житті християнина – це такий особливий період, у яким підкреслюється тривала радість і надія. Ми вже почали найважнішу вістку, що Христос воскрес. Сьогодні, складаючи на алтарі Пана то, з чим ми приходимо, що приносимо в наших серцях просьби, молитви, так само подяки, що турбує наше серце, що, може, викликає сльози смутку і радості. Прагнем молити Бога, щоб Він перемінив наше нутро, щоб перемог наш страх, щоб одарив нас справдною Божою мудростю у прийнятті життєвих рішень. Эту святую мшу я ахвярую за померлих Тадеуша, Леокадію, Павла, Валерія, просячи, щоб добрий Бог пробачив їм гріхи і одарив радістю вічного життя. Так само під час цієї святої мши відбудеться сакрамент хресту. Дорогі батьки, яке ім'я ви вибрали для свого дитяті? Чого ви просите у Костьола Божого для Михаїла? Просячи хресту для вашого дитяті, ці усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати його у віри, щоб, заховуючи Божі заповіді, воно любило Бога і ближнього, як нас навчив Ісус Христос. А ви, хрестні, ці готові допомагати батькам та дитяті виконувати їх обов'язок? Михаїл, Костьол Божий, приймає тебе з великою радістю. От його ім'я я позначаю тебе знаком крижа, а після мене гэтым же знаком Христа Збавці тебе позначать батьки і хрестні. Хвала на вишинях Богу, а на землі спокій, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тобі, Діва велика, хвали Твоєї. Пане Боже, небесний, Боже всемогутній, Пане Сині Отці народний, Ісу Христе, Пане Боже, Божий, Сині Отця, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами, який береш на себе гріхи світу. Прийми молитви наші, які святиш правоможниця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш жан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим хвалимо Бога Отця. Амінь. Молимся, всемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобой в славе, выслухай наши покорные просьбы и дай, как згодно с Его обещанием, мы отчували, что Он застається з нами аж до скончания свету, який с Тобой живи, владарец уедности Духа Святого,
Бог праз усе веки вечные. Читание книги Дзеяў апостолаў. Калі Езус узнёсся на небо, апостолы вярнуліся ў Єрусалим з гары, называнай Аліўнай, што непадалёк ад Єрусалема, на адлегласці суботняй дарогі. І калі ўвайшлі, падняліся ў святліцу, дзе знаходзіліся Пётр і Ян, і Якуб і Андрэй, Філіп і Тамаш, Барталомей і Мацвей, Якуб Алфеевы і Симон Зелот, і Юда Якуба. Усе яны сумесна трывалі ў малітве разам з жанчынамі і Марыяй, маці Езуса, і з братамі ягонымі. Гэта Слова Божае. Убачу добрыню Пана в краине живых. Убачу добрыню Пана в краине живых. Пан моё светло и моё збавление. Кого ж мне бояться, Панахова життя моего, кого ж мне полохаться, убачу добрыню Пана в краине живых. Одного я прошу Пана, и только этого жадаю, как жить мне в доме Пана во все дни життя моего, как сузирать хараство Пана и наведывать Его святыню. Убачу добрыню Почуй, Пане, голос мой, коли я кличу, змилуйся надо мною и откажи мне. Про Тебе каже мое серце, шукайте ягоного обличчя. Убачу добрыню Пана в краине живых. Читание першого послания святого апостола Петра. Умилованные, калі прымаеце удзел у муках Христовых, радуйцеся, каб і ў час аб'яўлення славы Яго вы ўсцешыліся і ўзрадаваліся. Калі ганяць вас за імя Христа, то вы шчаслівыя, бо Дух славы і Дух Божий спачывае на вас. Таму няхай ніхто з вас не церпіць як забойца або людзей, або як злачынец, або як сквапны да чужога. Калі ж нехта церпіць як хрысціянін, няхай не саромецца, але праслаўляе Бога за гэта імя. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя.
радуется сердце ваше. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус узняв очі свої до неба і сказав: «Отче, прийшла година, услав Сина Свого, как і Син Твой уславив Тебе. Ти дав йому владу над усяким тілом, как він дав життя вічне усім, кого Ти дав йому. А вічне життя у тим, как спознали Тебе одиного і правдивого Бога, і того, кого Ти послав, Єсуса Христа. Я уславив Тебе на землі, виконавши справу, яку Ти доручив мені зробити. А тепер Ти, Отче, услав мене у собі хвалою, яку мав я у Тебе перед існуванням світу. Я обвестив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені со світу. Вони були Твоїми, і Ти дав мені їх. І вони заховали Слово Твоє. Тепер вони познали, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Бо Слово, яке Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли їх, і заправди познали, що я вийшов від Тебе, і повірили, що Ти послав мене. Я за їх прошу, не за увесь світ прошу, але за тих, кого Ти дав мені, бо вони Твоє, і все моє – це Твоє, і Твоє – це моє, і я уславився у їх, я вже не у світі, але вони ще у світі, а я іду до Тебе». Это слово Бога. Хвала Тобі, Христе. Дорогие христиане, сегодняшнее Евангелие – это пригожий урывок архисвятарской молитвы Иисуса Христа. Эта молитва трошки нас вертає до Великого Тижня, бо менавіта атмосфера подчас апошняй вечері була надзвичай драматична. І подчас апошняй вечері менавіта Єсус промовив гэтую святарскую молитву. Так само обмывание ног апостолам, предказание здрады, развітальные словы. Все это несумненно перакрочвала звычайныя катэгорыі чалавечага пазнання і дзейнасці. Дзякуючы Божай ласцы апостолы разумелі, што спажываючы разам з ім хлеб і віно падчас апошняй вячэры, якое стала целам і крывёю Хрыста, яны удзельнічаюць ужо ў жыцці, смерці і ў воскресенні самога Єсуса Христа. І яны таксама ўжо выказалі згоду весці такі шлях жыцця, як Єсус, присвячаць яго Айцу і ахвяроўваць за людзей. Аднак таямніца вячэрніка сягае глыбей. У гэтай таямніцы Єсус Воскресны будзе сустракацца са сваімі вучнямі. І па волі самога Христа ад моманту падзей мукі, смерці, воскресення гэтай таямніцы будуць перажывацца няспынна, як сам Єсус сказаў, ажно да сканчэння веку. І ў кожным пакаленні, пачынаючы ад апосталаў, пачынаючы ад вучняў Христа, Єсус вучыць таямніцы паяднання чалавека з Богам. І самым важным в этой таямніцы з'яўляецца тое, каб мы усвядомілі сабе прысутнасць і блізкасць Божай любові, любові Бога, які з'яўляецца нашым Айцом. Менавіта на гэта указвае і гэта падкрэслівае абрад хросту. Праз хрост мы становімся не толькі удзельнікамі касцёла, членамі касцёла, як жывога арганізму, але становімся сапраўднымі дзецьмі Божымі. Не проста вучнямі, не проста слугамі, нявольнікамі, але сынамі, дзецьмі, сынамі і дочкамі наймілейшага Айца.
І менавіта абрад хросту падкрэслівае гэты важны момант, гэты урачысты момант, і сёння Міхаіл далучыцца да грона каталіцкага касцёла, але таксама асаблівым чынам будзе перажываць Божае сыноўства. І можа ён сёння гэта не ўсведамляе, але праз сваё жыццё ён будзе гэта пацвярджаць і падкрэсліваць. У гэтым маюць дапамагчы яму бацькі хросныя, якія прымаюць на сябе абавязак выхаваць яго ў веры касцёла, у якую самі веруць. Выхаваць яго ў веры у Бога, у Езуса Хрыста, якому яны таксама прагнуць прысвяціць сваё жыццё. Пазней будзе першая святая камунія, канфірмацыя і іншыя сустрэчы з Хрыстом, у якім Міхаіл, які будзе ўжо дараслець, будзе кожны раз пацвярджаць тое, што сёння за яго выкажуць бацькі. Веру, якую яны яго сёння прынеслі, каб перадаць. Дарагія, гэта для іх вельмі важны момант, для сям'і, для бацькоў, для хросных Міхаіла. Таму падтрымаем сёння нашай малітвай. Так як Езус маліўся за сваіх апосталаў, за сваіх вучняў, за касцёл, таксама і мы, ягоныя вучні, маем заданне маліцца не толькі за сябе, не толькі за сваіх блізкіх і родных, але таксама маліцца за ўвесь касцёл. Бо касцёл – гэта сям'я, Божая сям'я, у якой Бог ёсць айцом, а мы ўсе ў ім з'яўляемся братамі і сёстрамі. Таму мы шукаем гэтай атмасферы, а такую атмасферу любові і адданасці можна знайсці толькі ў малітве. І сапраўды нам Езус гэта паказаў. Таму ахінём сёння падчас святой імшы Міхаіла, які прыме сакрамент хросту, ахінём яго бацькоў, хросных і нас, усіх ахрышаных, якія з'яўляемся братамі і сёстрамі. Я папрошу цяпер бацькоў і хросных падысці ў цэнтр касцёла. Вы прынеслі сёння сваё дзіця для таго, каб быў здзейснены абрад хросту. Устанем. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, якое прыме ласку хросту да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышаных. Молімся, каб у таямніцы Тваёй смерці і васкрасення Ты праз хрост адрадзіў гэтае дзіця і далучыў яго да святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб праз хрост і канфірмацыю Ты зрабіў яго верным вучнем і сведкам Твайго Евангелія. Цябе просім. Молімся, каб праз святасць жыцця Ты прывёў яго да радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся, каб бацькі і хросныя былі для гэтага дзіцяці добрым прыкладам веры. Цябе просім. Молімся, каб заўсёды захоўваў яго сям'ю ў Тваёй любові. Цябе просім. Молімся, каб ва ўсіх нас Ты аднавіў ласку хросту. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысцителю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўля, святы Міхаіле, усе святыя Божыя. Всемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога праз Хрыста Пана нашага. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя.
Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Божа нябачнай моцы Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду, Табою створаную, каб яна выяўляла ласку Святога Хросту. На пачатку свету Твой Дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і вяла пачатак цнотам. Божа, Ты ўчыніў, што сын Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку праліліся кроў і вада. Пасля свайго змёртвапаўстання ён наказваў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Отца і Сына і Духа Святого. Узглянь на свой касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу Святога Хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства і праз сакрамент Хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і з Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз Хрост пахаваны, разам з Христом у смерці, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Дарагія бацькі хросныя, праз сакрамент Хросту прынесенае Вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры, так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадуючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Пытаюся ў бацькоў і хросных, ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў ягоных, і ўсіх спакусаў ягоных. Пытаюся ва ўсіх, ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэння грахоў, уваскрашэння цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амин. Ці хочаце вы, каб Міхаіл прыняў хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Всемагутны Бог Отец Пана нашага Езуса Христа, які вызваліў Цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае Цябе хрызбам спаўлення, каб Ты, далучаны да Яго народа, прабываў у Хрысце святару і прароку і валадару на жыццё вечнае.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему Христу. Ласкавый Ойче, прими наши молитвы и дары, какие мы Тебе приносим, и прозуделую харистичной ахвяры приведи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Христа, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твою. Осанна на вершинах, благословленный Твой, кто приходит в имя Бога. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, абвяшчаем смерць Твою, Пане Ісу, вызнаем Твоё воскресенье и чакаем Твоего исцеления. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсіяний по всім світі. Удосконали його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які послали у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу, і дозволимо бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом її обранником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе,
Тобі, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, празу все веки і вечные. Называемся детьми Божьими, и им изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, яко небе и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усього злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и милость, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, а на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить Ему с упокоем и едностью, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленная, покликанная на вечеру Ягоную. Отче, прошу, щоб вони були одно, як і ми одно. Алілуя.
нас Збавца, и просу телу Евхаристию, Отцу нашу веру Тою, что все тело Костела з'єднається у славе с Христом Своим головою, який живий владарец на веки вечные. Паслухайце, калі ласка, душпастырскія аб'явы. На гэтым тыдні па буднях святыя імшы адбываюцца о 8:30 і о 19 гадзіне. У наступную нядзелю адзначаем урачыстасць спаслання Духа Святога. Святыя імшы адбудуцца ў 9, 10:30, у 12 і вечарам у 19 гадзін. У аўторак запрашаем удзельнікаў на легіён Марыі. У сераду пасля вячэрняй святой імшы запрашаю дарослых на катэхезу. У чацвер на 18 вечара запрашаем на школу кармаліцкай малітвы, адарацыю і нешпары. У нядзелю пасля святой імшы ў 9 на малітоўную сустрэчу Маці ў малітве. Маёвыя набажэнствы да Маці Божай у нашым касцёле адбываюцца штодзённа о 18:30. Заахвочваем да ўдзелу. У наступную нядзелю, 24 мая, ва урачыстасць спаслання Духа Святога о 13 гадзіне ў нашым касцёле адбудзецца канцэрт арганнай музыкі. Подых духа, арганная малітва Кармеля. Саліруе Ірына Арлоўская. Падрабязны рэпертуар знаходзіцца на афішы, на дошцы аб'яў, таксама ў парафіяльнай групе. Запрашаем усіх жадаючых, уваход свабодны. 4 чэрвеня ва ўрачыстасць Божага цела вячэрнюю святую імшу о 19 гадзіне з удзяленнем сакраменту канфірмацыі і працэсію навокал касцёла узначаліць дапаможны біскуп Пінскай дыяцэзіі Андрэй Зноска. Запрашаем да ўдзелу. Нагадваю адказным за падрыхтоўку алтароў на працэсію Божага цела. Першы алтар Ружа Маці Божай Шкаплернай і Светскі ордэн, другі алтар Ружа Маці Божай Буцлаўскай і Маці ў малітве, трэці алтар Ружа Маці Божай Вастрабрамскай і Ружа Святога Юзафа, чацвёрты алтар Легіён Марыі і Ружа Маці Божай Фацімскай. Дзякуем шчыра бацькам першакамунійных дзяцей за ўборку. На наступным тыдні запрашаем прыбіраць чарговую групу бацькоў першакамунійных дзяцей. У нашым кіоску можна набыць бібліі, часопісы Ава Марыя, малітоўнікі, крыжыкі, абразы і свечкі. Дзякуем за ахвяраванне на касцёл і за прадукты для нашай супольнасці. Сёння 3-я нядзеля месяца традыцыйна пасля святых імшаў пры выхадзе з касцёла збіраем ахвяраванне на далейшае абсталяванне нашай святыні. Разлічваем на вашу солідарнасць і адказнасць. Усім, браты і сёстры, жадаем радаснай нядзелі і Божых ласкаў на ўвесь тыдзень. Примите Божие благословение. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас, Иисус, будь с нами, супроть спокусы и настав злого духа, покорно нас, нехай вознищит Бога, а Ты, князь Мойский небесный, могутностью Божией, скрипу пекла шага, и ищите люди, и ответ нас будешь спасать. Divina celi, plecare
Ваня, включи микрофон. Включи. Сёння асаблівы дзень для нашай парафіі. Упершыню дзеці з нашых сем'яў прымуць у свае сэрцы ачышчанае праз сакрамент пакаяння найсвяцейшае цела і кроў Езуса Хрыста. Такім чынам яны стануць удзельнікамі жыцця вечнага, бо Хрыстус кажа: «Хто спажывае цела маё і п'е кроў маю, жыць будзе вечна». Узгадаем жа і мы сабе сваю першую святую камунію і адкрыем нашыя сэрцы, каб заўсёды адчуваць прагненне боскага хлеба. Асаблівым чынам будзем маліцца за тых, хто ўпершыню прыме Езуса ў Еўхарыстыі, за іх бацькоў, хросных і ўсіх родных, а таксама за ўсю нашу парафію, каб з кожным годам павялічвалася колькасць свядомых удзельнікаў у вячэры Пана. Праз момант святары з міністрантамі выйдуць на вуліцу да сабраных там перад уваходам у святыню разам з бацькамі дзяцей, каб пасля бацькоўскага благаслаўлення і акраплення вадой урачыста ўвайсці ў касцёл на святую імшу. Няхай сённяшнюю нашу сустрэчу напаўняе дух супакою і малітвы у еднасці з усімі хрысціянамі, злучанымі праз Еўхарыстыю.
Похваленный Иисус Христос. Шановний Отче, перед супольністю нашої парафії ад ім'я батьків, собраних тут дітей, і ад ім'я самих дітей звертаємося до вас з просьбою. Уділіть нашим дітям першу святую комунію, каб яны могли з'єднатися з нашим збавцем і йти з їм праз усе життя, аж до вічності. Дорогие дети, коли вы были маленькие, ваши батьки принесли вас у святыню, и там вы приняли святый хрост. Тады добрый Бог учинил вас своими детьми и покликал, как вы жили у одинстве с Иисусом. Нехай гэтая освяченная вода, якою будете окропленные, нагадає вам про святый хрост и про то, что вы являетесь детьми Божьими. А Пан Езус нехай зноў вас пакліча да еднасці з сабой. Гэтае паяднанне здзейсніцца найбольш поўна, калі падчас гэтай святой імшы вы ўпершыню прымеце ў свае сэрцы найсвяцейшы сакрамент. Молимся. Пане Езу Христе, Ты сказаў: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне». Узглянь ласкава на гэтых дзяцей Тваіх, якія ўпершыню прымуць хлеб жыцця. Учыні іх сэрцы годным месцам Тваёй прысутнасці і адары іх жывой верай, непахіснай надзеяй і гарачай любоўю. Пане, збяры разам гэтых дзяцей і іх бацькоў пры Тваім святым стале, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Дорогие дети, попросите своих батьков о благословении. Бацькі, ускладзіце правую руку на галаву вашага дзіцяці і паўтарайце за мной. Няхай тебе благословіць усемагутны Бог. Няхай тебе захавае ад усяго злога. Няхай тебе вядзе і сцеражэ, каб ты быў радасцю касцёла і айчыны. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амин.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с усіми вами. Великодний час у житті християнина – это особливий період, у яким підкреслюється тривалая радость. Мы уже почули найважнейшую вестку, что Христос уваскрос. Сегодня, браты и сестры, збираемся на эту Евхаристию у сёмую великодную неделю особливо урочисто, потому что группа детей наших парафий упершиню у свои маленькие сердце примуть сердца самого Бога, самого Христа, який за кожного з нас віддав своє життя і так само повстав з мертвих. Тому щиро усіх вас вітаю на этой святой імші, вітаю святаров, ксенза Олександра Канановича, пробаща з Гомеля, нашого отця Сергія. Вітаю вас, дорогі дітки, які вже підрихтувалися до першої комунії, посповедалися, очистили своє серце і вже готові відкрити двері свого серця Пану Єсусу. Вітаю вас, дорогі батьки, дорогі хрестные наших дітей, бабулі, дядулі, родные, сябры, усі гості сьогоднішньої урочистості, так само усі наші парафіяни, нехай пльони этой найсвятейшей ахвяры принесуть добро, любов, поєднання, пробачення і радость у серця кожного з нас. Эту найсвятейшую ахвяру целебрую за усю нашу парафію, так само за першокомунійних дітей, за їх батьків, хресних, об здоров'ї душі і тіла, каб були для себе взаємно прикладом радостного християнского життя, вірності Пану Богу і Костюлу. Так само нашої молитви отуляємо спочилу Євгенію у перший год після смерті, каб добрий Бог прийняв її душу до хвали збавлених у небі. На початку, каб з чистим серцем могли скласти эту найсвятейшую ахвяру, перепросим Пана Бога за все тое, що нас від Його ще віддаляє. Сповідаюся Богу всемогутному, и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусюди Панну Марию, усіх анgelов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Христе, змилуйся.
Молимся. Усемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобою в славе, выслухай наши покорные просьбы и дай, каб згодно з Его обяцаннем, мы отчували, что Он застаецца з нами аж до скончения свету, які с Тобою живи и валадарыць у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Деяў апостолов. Калі Езус узнесся на небо, апостолы вярнуліся ў Иерусалим с горы, называнной Оливной, что неподалеку от Иерусалима, на отлеглости субботней дороги. И калі увайшли, поднялись в святлицу, где находились Петр и Ян, и Якуб и Андрей, Филипп и Тамаш, Бартоломей и Матвей, Якуб Алфеевый и Симон Зелот, и Юда Якубов. Усеяны суместно тривали в молитве, разом с жанчинами и Марией, мати Иисуса, и с братами Ягодами. Это Слово Божие. Верю, что вашу добрыню Пана в Украине живы. Пан мое светло и мое збавление, кого ж мне бояться? Панахова життя моего, кого ж мне полохаться? Одного я прошу, Пана, и только этого жадаю, каб жить мне в доме Пана во все дни життя моего, каб сузирать королевство Пана и наведывать Его святыню. Верю, что вашу добрыню Пажу, Пане, голос мой, коли я кличу, змилуйся надо мною и откажи мне. Про Тебе кажа мое серце, шукайте Його на обличчя. Читання першого послання святого апостола Петра. Умилование. Коли приймаєте удел у муках Христовых, радуйтеся, кабы у час объявления славы Его
вы усцешыліся і ўзрадаваліся. Калі ганяць вас за імя Христа, то вы шчаслівыя, бо Дух славы і Дух Божий спачывае на вас. Таму няхай ніхто з вас не церпіць як забойца або злодзей, або як злачынец, або як сквапны да чужога. Калі ж нехта церпіць як хрысціянін, няхай не саромеецца, але праслаўляе Бога за гэта імя. Гэта Слово Божие. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Иоанна. У той час Єсус узняв очі свої до неба і сказав: «Ойче, прийшла година, услав Сина Свого, как и Сын Твой уславил Тебе. Ты дал Ему владу над усяким телом, как и Он дал життю вечное усім, кого Ты дал Ему. А вечное життя у тим, как спознали Тебе одиного правдивого Бога и того, кого Ты послал, Иисуса Христа. Я уславил Тебе на землі, виконавши справу, яку Ти доручив мені зробити. А тепер Ти, Ойче, услав мене у собі хвалою, яку имел я у Тебе перед існуванням світу. Я ввестил ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені со світу, і вони були Твоїми, і Ти дав мені їх, і вони заховали Слово Твоє. Тепер вони познали, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Бо Слово, яке я уже не у свете, але они еще в свете, а я иду до Тебе. Это слово Пана. Дороженькие мои, давайте сюда все до меня ближей, детки коммунийные. Свечки можно покинуть пока на лавочках свои. Зараз будем с вами размовлять. Все, сколько вас. Такой группы еще не было великой у нас. 38, мама дорогая. А кто мне скажет, чему вы сегодня такие пригожие? Ну, Матвей. Сегодня мы принимаем тело Божье. Видите, как переживаю? Это ж не то, что некий там дядька прийде, да? Божье тело приймаем, да? А чему вы так, вот Божье тело приймаем, а что вы еще такое зробили, что сегодня такие пригожие? Что вчера у вас было? Ну? Первая споведь. А что такое споведь?
Ну, Гэта калі мы рассказываем грехи святару, и он отпускает нам их. рассказываем грехи святару, да, и про святара Пан Бог нам эти грехи отпускает, да. И вось, Бог нам отпустил грехи, и теперь ваши души, якія яны чистые, пригожие, да, как это вось белые ваши, белые одежки, да, такие урочистые, пригожие, так как ваши души, так как ваши души. И скажите мне, вот коли некое свято мы переживаем, да, вот первая коммуния, альбо день народжения, альбо там Пасха, альбо там Божье народжение, то что мы любим на свято отрымовывать? Ну, Степа. Подарки. Подарки. Любишь, да? А кто еще любит, поднимите руку, подарунки отрымливать? Да? Дорослые любите? Где ваши руки? А? Все любим подарунки. И вот тут есть такая справа. Что это нам нагадывает? Подарунок, да? И вот теперь так. Кто отгадает, что там внутри, той отрымает подарунок. Ну? Ржанец. Не. Конфеты. А что ты так мало каши съел? Конфеты. Не. Мальтовник. Не. Крышу. Не. Библия. Не Библия. Оплатки. Не оплатки. Тело и кровь Пана Иисуса. Не, человек кровь Пана Иисуса там в табернакуле, помните, да? Что тут? Не знаешь? А я знаю. Там ничего нет. А? Сюда. Засунь руку туда. Точно? Да, значит, не получишь подарок. Все. Значит, не получишь. Кто еще хочет пробовать? Что? Нема ничего. Значит, все остались без подарунка. Не, мои дорогие, не. Глядите, мы сказали, что любим отрымывать подарунки, правда? Але эти подарунки наши такие земные, ну, например, что? Телефон кому-то подарили, да? Может такое быть? Ну и сколько мы им покористаемся телефоном? Пока не сломается, да? Неколи сломается. Подарили нам, допустим, майку, да? Поносили, альбо порвали, альбо з її выросли, да? То есть, видите, все наши земные подарунки заканчиваются тем, что остается просто пустая коробка от них, да? А сегодня каждый из вас отрымает такой подарунок, который николи вас не покинет, который завсёды будет с вами. И этим подарунком является кто? Иисус. Пан Иисус. Пан Иисус. Глядите, коли вы, помните, подходили до коммунии вот так вот, да? Помните? Что это значит? Что Пан Иисус стукался в ваше сердце, тук-тук-тук-тук, але еще туда не мог увойти. Правда? А сегодня вы уже посповеданные, пригожие, и Пан Иисус прийде в ваше сердце. И будет вашим сябром до конца життя. А як мы можем подтримливать сябровство с Паном Иисусом? Кто мне скажет? Яким чином? Кто еще не говорил? Ну? Ходить с ним шума. Вось, першая справа, это у кожную неделю приходить до Иисуса в костел, в ягоный дом, так? Приймать святую коммунию. Что еще? Ходить исповедаться. Да, приступать до святой споведи. Что еще?
Молиться у касцёле. Гэта мы сказалі, гэта ў адносінах з Панам Богом, да? А з бліжнімі нашымі што можам? Рабіць добрыя ўчынкі. О, рабіць добрыя ўчынкі. Вось калі гэтыя тры рэчы мы з вами захаваем, то Пан Jesús назаўсёды будзе нашым сябрам. Окей? Готовыя вы до гэтага? Довольныя? Так что, видите, думали, что никто подарунок не получит, а атрымаецца, что усе сёння атрымаюць подарунок. Найлепшы, найпрыгажэйшы самога Пана Jesúса. Шчаслівыя вы з-за гэтага? Малайцы. Цяпер ідзём на свае месцы і будзем далей молиться. Цяпер адбудзецца аднаўленне абяцанняў хросту нашымі дзеткамі. Бацькі пададуць зараз святло у воскреслага Хрыста, раздадуць яго дзеткам, а мы таксама ўсе разам устанем. І сёння нядзеля, дзень Пана, разам з імі будзем вызнаваць нашу веру і выракацца ад зла. Дарагія дзеці, пасля вашага нараджэння бацькі і хросныя прасілі для вас хросту і абяцалі, што выхаваюць вас у веры і навучаць жыць, як належыць дзецям Божым. Цяпер прыйшла хвіліна, каб вы самі адракліся ад зла і вызналі веру. Пытаюся у кожнага з вас, ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над табою? Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху?
Ці верыш у Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыш у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыш у Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Ва урачысты дзень першай святой камуніі дайце, дарагія дзеці, Пану Езусу свае абяцанні. Ці абяцаеш святую веру заўсёды верна вызнаваць і захоўваць? Ці абяцаеш пры дапамозе ласкі Божай верна захоўваць Божыя і касцёльныя наказы? Ці абяцаеш паглыбляць сваю веру праз рэгулярны ўдзел у святой імшы, рэгулярную споведь і катэхезу? Дарагія дзеці, праз святы хрост вы сталі святыняй Духа Святога. У знак падзякі за ўсе яго дабрадзействы молімся разам. Божа у Троіцы святой адзіны, перад Табой у прысутнасці Маці Божай, усіх святых і нашых анёлаў-ахоўнікаў і перад усімі прысутнымі ў касцёле мы урачыста аднаўляем свае абяцанні, дадзеныя падчас святога хросту. Дай нам, магутны Божа, сваю ласку, каб мы стрымалі слова і, дзякуючы Тваёй дапамозе, дайшлі да вечнай радасці. Амин. Умилованные, узнясем молитвы да Бога Айца, які запрашае за агульны стол свайго Сына, каб мы змаглі ўмацаваць сваю веру і атрымаць жыццё вечнае. Молимся за святый костел, каб ён, як верны абранніца Христа, заўжды карміў сваіх дзяцей жывым хлебам, які сходзіць з неба і быў знаком еднасці і супакою ў раздольным свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за папу, біскупаў, прэзбітэраў, асабліва за айцоў кармелітаў, якія служаць у нашай парафіі, каб яны, як і Езус, не переставалі маліцца за даверны ім народ і вялі яго да вечнага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, дзяцей, якія сёння ўпершыню прымем святую камунію, каб Езус, які сказаў: «Я адкрыў імя Тваё тым, каго Ты даў мне», сёння асаблівым чынам адкрыў нам Айца і навучыў нас любіць яго усім сваім сэрцам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших бацькоў, хросных і ўсе сем'і, каб яны, падобна Марыі і апостолам, што заставаліся разам на малітве, вучылі нас трываць у веры і сваім прыкладам вялі нас па дарозе збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за сестру Тетяну і за ўсіх, хто рыхтаваў нас да гэтага дня, каб Езус узнагародзіў іх за любоў, цярпенне і вернасць сведчання Евангелія. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто перажывае цяжкасці, хваробы або смутак, каб, ведаючы, што Езус і сёння моліцца за іх перад Айцом, яны не гублялі надзею і даверу Божай апецы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за ўсіх памерлых вернікаў, каб яны разам з анёламі і светлымі навекі ўдзельнічалі ў тым вечным жыцці, якое Езус атрымаў ад Айца для ўсіх, хто верыць у Яго. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за ўсю нашу парафіяльную супольнасць, каб мы ўсе, за каго Езус прасіў Айца, раслі ў еднасці паміж сабой, якую ён мае з Айцом, і разам дасцягнулі небеснага владарства. Цябе просім.
Выслухай нас, Пане. Святый Ойча, всемогутный Боже, выслухай наши молитвы, дай усім, кого живешь за столом своего Сына, непохитностью веры и узрастания у любови и ласцы, праз Христа, Пана нашего. Небесный Отец, у гэты ўрачысты дзень, калі нашыя дзеці ўпершыню набліжаюцца да Твайго эўхарыстычнага стола, мы складаем перед Тобой гэтыя дары, як знак нашай веры і любові. Свечка, святло Христа, якое перамагае цемру. Няхай яе полымя нагадывае нам, што Ты ёсць святло свету, і заклікае нас несці гэтае святло туды, дзе пануе змрок. Кветкі, хвалебная песня зямлі Твайму тварэнню. Няхай яны выяўляюць нашу радасць сённяшняга дня і накіроўваюць нашы сэрцы да вечнай прыгажосці, якой з'яўляешся Ты сам, Божа, крыніца усякай ласкі. Хлеб, плён зямлі і працы чалавечых рук. Няхай нагадывае нам, што кожны дзень мы атрымліваем ад Цябе хлеб штодзённы і вучыць нас дзяліцца ім з тымі, хто мае патрэбу. Белая вопратка, знак чысціні, радасці і новага жыцця ў Хрысце. Гэтыя дзеці апранулі яе сёння як знак сваёй веры і гатоўнасці сустрэць Езуса. Складаем яе перед Тобой, як дар сэрца нашай парафіяльнай супольнасці, каб Ты благословіў нашыя намаганні весці гэтых дзяцей да Цябе. Вада, крыніца жыцця і знак ачышчэння. Няхай нагадывае нам пра дзень нашага хросту, калі мы сталі Тваімі дзецьмі, і пра патрэбу штодзённага навяртання сэрца праз пакаянне. Віно і гостыя. Сціплыя дары зямлі, якія Ты хочаш пераманіць у цела і кроў Твайго Сына. Прымі іх як знак нашай хвалы і пакоры, і праз іх пацягні нас бліжэй да Сябе.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Ласкавый Ойча, прими наши молитвы и дары, які мы Тебе приносим, и празудел Евхаристичной ахвяры, приведи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
śmierci z mертвых powstanie Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Panie, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его любовью разом с Папом нашим Леоном, бискупом нашим Юзефом и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом і її обранником, со святими апостолами і всіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, как с ими мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного дай нам сегодня, и отпусти программы наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, но избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Який
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёны ён, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Веру ў Цябе, Божа, вечны. Доверяю, будь верный, всемогутный, милосердный, дай нам полное отпущение, ласку вечное избавление. Боже, будь Тебе разумей, Ты найбольший і цюмей, за ўсё, што створено Тобою, Твою безмежную добриною, што Твою за злость Твою, бо ценю любов Твою. Молитесь до грешного мне, ближним пробачаю Тебе.
За тое, що навчив мяне быць сабой, за тое, што падарыў мне сваю любоў, за тое, што адганяў неспакой і страх, і на самых цяжкіх шляхах нёс мяне на сваіх руках. Дзякуй, Господи, милый, за ўсе твои дары, за надзею і сілу, за цябе на алтары, што зламаў сцены сэрца, скамянела мамайго, і сваёй моцаецу ты аздаравіў яго. Дзякуй, Господи, милый, за ўсе твои дары, за надзею і сілу, за цябе на алтары, што зламаў сцены сэрца, скамянела мамайго, і сваёй моцаецу ты аздаравіў яго. За тых, хто ў цяжкія хвіліны побачыў са мной, за тых, хто мяне ад злога закрываў сабой, за тых, каго я ніколі не змагу забыць, і за тое, што ты мяне навучыў ворагаў любіць. Дзякуй, Господи, милый, за ўсе твои дары, за надзею і сілу, за цябе на алтары, што зламаў сцены сэрца, скамянела мамайго, і сваёй моцаецу ты аздаравіў яго. Дзякуй, Господи, милый, за ўсе твои дары, за надзею і сілу, за цябе на алтары, што зламаў сцены сэрца, скамянела мамайго, і сваёй моцаецу ты аздаравіў яго. Дзякуй, Господи, милый, за ўсе твои дары, за надзею і сілу, за цябе на алтары, што зламаў сцены сэрца, скамянела мамайго, і сваёй моцаецу ты аздаравіў яго. Дзякуй, Господи, милый, за ўсе твои дары, за надзею і сілу, за цябе на алтары, што зламаў сцены сэрца, скамянела мамайго, і сваёй моцаецу ты аздаравіў яго. Молимся. Выслухай нас, Боже наш Збаўца, і праз удзел у Еўхарысты ўмацуй нашую веру ў тое, што ўсё цела Касцёла з'яўляецца ў славе з Христом, сваім галавою, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Дорогие браты и сестры, сегодня мы упершиню приняли Иисуса на Святейшем Сакраменте. Наши сердца наполнены радости и удячности. Хочем подяковать усім, кто допомог нам подрыхтоваться до этого дня. Дякую Тебе, Боже Отец, за Твою любовь и за дар Христу, и за этот день, когда Ты так близко пришел до нас. Дякуємо Тобі, Єзу Христе, що запросив нас до свого стола. Поселися в наших серцях назавжди і допоможи нам завсюди Тебе любити. Дякую Святому Духу за світло і силу, яку Ти нам дав під час навчання і сьогодні під час нашої першої комунії. Дякую вам, святори, за Евхаристу, яка нас кормить живим хлібом, за Слово Боже, яке ви нам тлумачите, і за сакрамент поєднання, де Єсус кожен раз нас до себе вертає. Нехай Бог узнагородить вас за ваше серце і вірне служення. Дякую наших
шляхетці сестри Тетяні і усім, хто рятував нас, за ваше серце, за тлумачення правди, віри і за те, що ви ніколи не скупляли до нас терпіння. Дякуем нашим батькам, хросным и семьям, за вашу любовь, за ваши молитвы, за то, что вы привели нас до Иисуса. Дякуємо хору за ваш спів і молитву, які сьогодні упригожили гэту імшу, і допомогли нам узняти серце до Бога. Дякуємо нашій парафіяльній супольниці, супольну молитву за приклад віри і за те, що ви сьогодні були разом з нами. Что хлебом стал, позволил лаской нам.
Мы, бацькі першакамунійных дзяцей, у сённяшні такі радасны, такі ўрачысты дзень хочам выказаць падзяку найперш Богу, які праяўляе для нас такую бязмежную любоў да нашых дзяцей, да нашых сем'яў. Ну і, канешне, выказаць словы падзякі нашим дорогим, любимым святарам и сестрам. Дорогие наши айцы, праз вас сегодня до наших детей пришел Иисус, каб дать самого себе и наполнить их своей любовью. Дякуем вам за каштовные дары, за моцный сакрамент покаяния, за сакрамент любові, комунію. Шановная наша катехетка, сестра Тетяна і всі сестри з ордена сестер милосердності святого Вінсента де Поль. Ми, батьки, добре ведаємо, як нелегко буває з нашими дітьми, але бачимо по прикладі вашої праці, якія добрые методики вы ведаете, что смогли так просто и легко вести наших детей до Бога. Ваша праца такая натхненная Богом, и она принесла великий плен. Наши дети уже на сегодняшний день разом с вами сябруют с Иисусом Христом. Шановні отці, сестри, дякуємо кожному з вас за ваше відкрите серце, за ваше служення Богу і людям, за приклад живої віри. Ви ведете до Бога не тільки наших дітей, але й нас, батьків. І ми від усього серця жадаємо вам, щоб ви у своєму служенні мели великие плоды, как добрый Бог узнагородил вас, одарил потребными дарами и ласками. Конечно же, будем каждый день дяковать Богу за вас, за то, что вы у нас есть, и обещаем вам молитву. Шановні удзельнікі хору, прыміце сардэчную падзяку за ваш спеў. Вашыя галасы – гэта не проста музыка, гэта сапраўдная малітва, якая дапамагае нам узнесці сэрца да Бога. Дзякуй за тое, што кожную нядзелю і свята, і сённяшні вельмі знакавы для нашых дзяцей дзень вы упрыгожваеце літургію, дапамагаючы стварыць атмасферу святасці і супакою. Няхай Пан Бог узнагародзіць вас за вашу працу, а Святы Дух натхняе вас і надалей. Так само слово падзякі хочам выказаць Марыі Осіфаўне. Вялікі дзякуй за тое, што вы з намі заўсёды дапамагаеце, падказваеце. Надеемся, что и далее вы нам будете помогать, подсказывать, выховывать наших детей. Великий вам дякую. Jeszcze присядьте, коли ласка, на хвилиночку. Конечно, у такие моменты слова удячности сами льются з вуснаў. И, конечно, перш за ўсё хочу подяковать Пану Богу за дар этой урочистости, потому что, как кажут, человек предполагае, Бог располагае. И то, что мы сегодня тут разом, з этой нагоды, это перш за ўсё Божая ласка для кожнага з нас, незаслужаная, але вельмі і вельмі вялікая. Дзякую таксама вам, дарагія бацькі, дарагія хросныя, таму што без вас мы б самі нічога не зрабілі.
Это ваша вера, ваша любовь, ваша верность тому, что обещали при хросте ваших деток. И дякую Богу и вам, это цудоўным чынам вы выканали. Тое, что яны сегодня такие пригожие, такие Божие, это так само и ваша заслуга. Тому и вам так само великий дякую. И памятайте и дбайте далей, потому что это только пэўны, можа, не пачатак, але пэўны, скажем, перыяд, эпизод, які наступіў, але жыццё і выхаванне працягваецца, таму, як кажуць, словы павучаюць, але прыклады прыцягваюць. Далей ідзіце ў гэтым накірунку, а мы будзем, чым можам, вам таксама спадарожнічаць з вашымі дзеткамі. Хачу шчыра падзякаваць таксама асабіста сястры Тацяне за тое, што вы, як такая руплівая пчолка, не шкадавалі сіл, часам, можа, і нерваў, тому што я бачу, якія у вас баевікі на катэхезу прыходзілі неаднойчы, але вы такая невялічкая, такая сціплая парадзілі з гэтым, з Панам Богам. Таму дзякуй вам, сестра, вялікі, за вашу любоў, перш за ўсё, не столькі за працу, колькі за вашу любоў і адданасць нашай парафіі, нашым дзецям, нашай супольнасці. Дзякуй таксама айцу Сергею, які найчасцей праводзіў гэту дзіцячую імшу, так званую, навучаў вас, прамаўляў гаміліі. Таму дзякуй, ойча, за тваю руплівасць, энергію, за твою таксама любоў і твою веру. Пахлопаем нашим катэхетам. І таксама дзякую ўсім за словы, добрыя словы вашы, за падарункі, за кветкі. Вельмі прыемна і таксама запэўнівам аб нашай малітве у вашых інтэнцыях. Дзякую шчыра ўсім, хто спрычыніўся сёння, каб эта ўрачыстасць была прыгожай, цудоўнай, і харыстам, і музыкантам, і міністрантам, і ўсім людзям добрай волі, хто сёння нейкім чынам, ці словам, ці малітвай, ці ўчынкам это наша свята зрабіў яшчэ больш урачыстым. Няхай Бог усім за ўсё аддзячыць. І яшчэ аб'явы паслухайце, трэба зрабіць, што ж, каб зналі, як жыць. Потым далей план раскажу. Па буднях святыя імшы адбываюцца ў 8:30 і ў 19. У наступную нядзелю адзначаем урачыстасць з паслання Духа Святога. Святыя імшы адбудуцца ў 9, 10:30, у 12 і ў 19 гадзін. У аўторак запрашаем на Легіён Марыі, у сераду дарослых на катэхезу пасля вячэрняй імшы, у чацвер на 18 вечара на школу кармеліцкай малітвы, адарацыю і нешпары, у нядзелю пасля святой імшы ў 9 на сустрэчу маці ў малітве. Маёвыя набажэнствы да Маці Божай у нашым касцёле адбываюцца штодзённа а 18:30. У наступную нядзелю, 24 мая, ва ўрачыстасць паслання Духа Святога, а 13 гадзіне ў нашым касцёле адбудзецца канцэрт арганнай музыкі. Подых духа, арганная малітва Кармеля. Саліруе Ірына Арлоўская. Падрабязны рэпертуар знаходзіцца на афішы, на дошцы аб'яў, таксама ў парафіяльнай групе. Запрашаем усіх жадаючых, уваход свабодны. 4 чэрвеня ва ўрачыстасць Божага цела вячэрнюю святую імшу о 19 гадзіне з удзяленнем сакраменту канфірмацыі і працэсію навокал касцёла узначаліць дапаможны біскуп пінскай дыяцэзі Андрэй Зноска. Запрашаем да удзелу. Нагадваю адказным за падрыхтоўку алтароў. Першы алтар Ружа Маці Божай Шкаплернай, светскі ордэн, другі алтар Ружа Маці Божай Буцлаўскай, Маці ў малітве, трэці алтар Ружа Маці Божай Вастрабрамскай і Ружа Святога Юзафа, чацвёрты алтар Легіён Марыі і Ружа Маці Божай Фацімскай. Дзякуем шчыра бацькам першакамунійных дзяцей за уборку касцёла, за упрыгожанне, таксама сястры Тацяне дзякую за цудоўныя букеты. Одна флористка пришла до меня и кажа: передайте вашему флористу, что у вас все по высшим нормам.
букеты. Так што дзякуй, сестра, за вашу паслугу таксама. На наступным тыдні запрашаем прыбіраць чарговую групу нашых бацькоў. У кіоску можна набыць бібліі, часопісы, малітоўнікі, крыжыкі, абразы і свечкі. Дзякуем за ахвяраванні на касцёл і за прадукты. Сёння 3-я нядзеля месяца, таму пасля святых імшаў пры выхадзе з касцёла збіраем ахвяраванне на далейшае абсталяванне нашай святыні, разлічваем на вашу салідарнасць і адказнасць у гэтай справе. Усім жадаем Божых ласкаў на ўвесь тыдзень. І яшчэ перад благаслаўленнем, дарагія дзеткі, першакамунійныя, хачу некалькі слоў вам сказаць. Напэўна, на працягу жыцця вы будзеце памятаць сённяшнюю святую імшу, падчас якой упершыню прынялі Пана Езуса у святой камуніі. Сваю удзячнасць найперш выкажыце тады, калі будзеце часта і годна прымаць цела Пана Езуса. Таксама памятайце, што святая камунія з'яўляецца пасілкам, які вядзе нас да жыцця вечнага. І тое, што сёння абяцалі, выконвайце, каб Пан Езус быў вашым найлепшым сябрам і найлепшым і вечным падарункам, пра які сёння казалі падчас навукі. Цяпер будзе Божае благаслаўленне, пасля якога адбудзецца благаслаўленне пасведчанняў першакамунійных і таксама булачак, таго хлеба сімвалічнага, якім падзелімся на знак любові у нашай сям'і перад пачаткам абеду. І на самае-самае заканчэнне зробім супольны фотаздымак. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Святый Архангеле Михайле, бережи нас. Молимся. Усемогутный вечный Боже, усё, что Ты створил доброе, прославляем Тебе и кланяемся Тебе. Дякуем Тебе, бо великая хвала, моц и добрыня Твоя. Просим Тебе, благослови гэтыя пасведчанні першай камуніі, гэты хлеб. І ўсіх, хто згодна з Твоей воляй, будзе імі карыстацца, каб, узрастаючы ў веры, яны адчулі Твою дапамогу і заступніцтва праз Христа, Пана нашего. Я буду читать прозвішча, падыходзіце да мяне за пасведчаннем, а сестра будзе вас карміць. Жамойц Валерый,
Вейкнись Марк. Бакун Владислава. Аурамова Каролина. Халапук Александр. Саучец Павел. Калтанюк Ганна. Янович Максим. Климов Ярослав. Поздняк Ян. Жалукевич Ярослав. Бакун Владимир. Садовский Андрей. Татаржинский Станислав. Борохова Ульяна. Янович Кирилл. Черник Сандра. Лях Лизавета. Саучец Михаил. Якубовська Катерина. Кананович Доміника. Жидович Ярослав. Кухарчик Артем. Жидович Ульяна. Паталей Артем. Якубовська Матвей. Иванин Глеб. Юркович Богдан. Шимак Степан. Абрамович Дарина. Вербицкая Виктория. Баклажец Анна. Апанасевич Александр. Иванин Лев. Беляуская Ганна Виктория. Кольчевский Тимур. Прокопьева Ганна. И Камаль Богдан. Так, цяпер запрашаю дзеткі ўсе, булачкі пакуль астаўце, бярыце пасведчанні, трымайце так, каб было відаць, і сюды на фотаздымак станем усе разам. Сестра нас пастроіць зараз, да? Добра.
станем на колени. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Нам